калі-небудзь гублялі бібліятэчную кнігу? Калі так, то, верагодна, акрамя пачуцця глыбокага сораму, атрымлівалі яшчэ які-небудзь штраф і патрабаванне бібліятэкі вярнуць дакладную копію прапажы. І ведаеце, з вамі яшчэ вельмі лёгка абышліся, якія недзе 500 гадоў таму за страту ці нават крадзеж кнігі з бібліятэкі вам пагражалі пакуты, якія датычыліся не толькі вашага цела і душы, але нават жыцця пасля смерці. Таму зараз паспрабуем пагаварыць пра адзін з самых незвычайных спосабаў абараніць сваю кнігу ад зламыснікаў, пра праклён. Да вынаходніцтва друкарнага станка стварэнне кнігі займала гады, і гэта была вельмі цяжкая праца. Таму нават у ўспамінах аднаго з перапісчыкаў гэта ўзгадвалася як праца, якая гасіць свет у вачах, згінае спіну, сціскае вантробы і спараджае стомленасць ва ўсім целе. Зразумела, не самая прывабная вакансія. Канешне, кнігу, якую было ўкладзена столькі сіл, пачуццяў і часу, хочацца як мага лепш захаваць. Але як? Прыкаваць да палічкі, да сябе, наняць ахову. У пісараў было не так шмат варыянтаў таго, што з гэтай кніжкай рабіць, і у іх была ўсяго адна такая выдатная зброя, слова, і яны ім увогуле ідэальна карысталіся. Таму апрыканцы альбо у пачатку кніг з'яўляліся такія невялічкія папярэджанні ўсім, хто нават падумаць паспеў пра тое, каб гэтую кніжку скрасці. Так з'явіліся кніжныя праклёны. У іх перапісчыкі максімальна узгадвалі ўсе непрыемныя крыважэрныя пакуты, аб якіх толькі маглі падумаць. Бо добры праклён – гэта той праклён, ад якога паджылкі трасуцца. Пісцы без усякіх ваганняў ужывалі ўсё, што ім галаву прыйдзе, ад папярэджанняў пра пакутлівую смерць да жах-жах адлучэння ад царквы. Цяпер, канешне, нам можа падацца, што гэта неяк дзіўна, чаму людзі ўвогуле былі засмучаны такім вось праклёнам, хто ўвогуле ў гэта верыў. Але уявіць сабе, сярэднявечча людзі, канешне, былі пад уражаннем і верылі у Бога, праклён, царкву і іншае. І, канешне, не хацелі быць ад яе адлучанымі. Таму, калі кніжка кажа, што за яе крадзеж цябе чакае пакутлівая смерць і ты ніколі не прастанеш перад Хрыстом, то ты, канешне, ў гэта верыш і рызыкаваць неяк не хочацца. На самай справе традыцыя кніжных праклёнаў узнікла куды больш раней, чым у сярэднявечча. То бок першыя такія праклёны мы сустракаем ужо ў таблічках асіргійскіх 7-га стагоддзя да нашай эры. Цара Ашурбанапала якраз у гэты час з'яўляецца прыкладна такі надпіс. Хто скрадзе гэту таблічку, таго няхай Ашур і Беліл знішчаць у літасці нянавісці, няхай сатруць яны яго імя і імя яго нашчадкаў з зямлі. Увогуле, асірыйцы не былі даволі далікатнымі ў гэтых справах, яны не чакалі, скажем так, пакут пасля смерці зламысніка, яны адразу казалі, цябе чакаюць маланкі, смерць і літасць сялякая нашых сучасных багоў, таму не крадзі кнігу, калі ласка. Зрэшты, некаторыя праклёны насілі хутчэй папярэджальны характар, і таму на таблічках пісалі штосьці кшталту «Калі вы не хаціце злаваць Энліля, Эа і Мардука, таму вярніце гэтую кнігу ў дом гаспадара ў той жа дзень, калі вы яе ўзялі». Канешне, росквіт такіх антыкрадзежных праклёнаў прыйшоўся непасрэдна на сярэднявечча, бо хрысціяне таксама не толькі як папярэджвалі, але адразу ішлі ў наступ і абяцалі ўсім сваім зламыснікам даволі крыважэрныя пакуты, у асноўным пасля смерці. Бо, канешне, у перыяд, калі рэлігія мела такую вельмі вялікую роль у жыцці кожнага, нават зламысніка. Канешне, думаць пра тое, што цябе пасля смерці чакаюць вялікія пакуты, было даволі жутка.
Яшчэ адным даволі папулярным пагрозай было адлучэнне ад царквы, і увогуле яны, такія праклёны звучалі ў асноўным даволі каротка. Гэта было адно амаль што самы распаўсюджаны надпіс, нешта кшталту «Няхай меч анафемы пакарае кожнага, хто скрадзе гэтую кнігу». Каротка, пагрозліва і даволі ўразліва. Але, канешне, лепшы спосаб адвадзіць усіх злачынцаў ад твае кніжкі вельмі падрабязна апісаць, што яго чакае пры спробах гэтую кніжку скрасці. Спойлер, у асноўным гэта пакуты. Напрыклад, як вам такое? Каб узяць энцыклапедыю па прыродазнаўству ў адной з галандскіх сярэдневяковых бібліятэк, трэба было распісацца ў спецыяльнай кніжкі, аб тым, што калі ты не вернеш гэтую кніжку, то непасрэдна памрэш, і крыжык збоку паставіць. Такім чынам пагражаць злодзею смерцю было увогуле даволі распаўсюджанай практыкай, і ў асноўным яны прапанавалі кніжным злодзеям павешанне альбо выклёўванне вачэй варонамі, што было таксама даволі папулярна. Але, разумееце, кожны праклён ён быў даволі унікальным, бо сапраўды залежаў ад таго, наколькі хопіць фантазіі ў пісараў. Таму мы зараз паспрабуем згадаць некалькі даволі цікавых прыкладаў, якія могуць вас уразіць, можа напужаць, але дакладна сатруць з вашай галавы думку аб тым, каб скрасці якую-небудзь кнігу. Безумоўны фаварыт Бібліі, якія выхадзілі з 1000 па 1200-е гады, у якіх ён, непасрэдна гэты праклён, ён даволі часта там сустракаўся, бо ён такі прыгожы, уразлівы і пагрозлівы адначасова. Хто скрадзе гэтую кнігу, хай памрэ пакутлівай смерцю, хай яго смажаць на патэльні, хай падучка і ліхаманка скруцяць яго, хай ён будзе калесаваны і павешаны. Амен. Адчуваеце міралюбнасць хрысціянства. Рукапіс 13 стагоддзя з Ватыканскай бібліятэкі змяшчае таксама даволі цікавы тэкст. Гатовая кніга перад вамі ляжыць, не крытыкуйце сціплага летапісца. Той, хто возьме гэтую кнігу, ніколі не стане перад позіркам Хрыста. Хто адважыцца скрасці гэты том, хай яго загубіць праклён. Хто б не спрабаваў скрасці гэты том, хай яму выкалюць вочы, яго ўласныя вочы. Бачыце, вось першае ўзгаданне знікнення вачэй злачынцаў. Наступны кніжны праклён быў напісаны адразу на дзвюх мовах, на лацінскай і на нямецкай, каб пашырыць мэтавую аўдыторыю, каб усе злачынцы зразумелі, што ім пагрозіць. Гэта кніга нікому не належыць, акрамя мяне, бо ўнутры можна ўбачыць маё імя. Калі ты паспрабуеш скрасці гэтую кнігу, цябе падвесіць за горла, і вароны збяруцца вакол шыбеніцы, каб выклеваць твае вочы. І калі ты будзеш крычаць ад болю, памятай, што ты заслужыў гэта. Выдатныя перспектывы для кніжных злодзеяў у Германіі. Але як наконт невялічкага такого крыважэрнага прывітання з Францыі. У 1502 годзе Сімон Вастрэ стварыў часаслоў, у якім таксама змяшчаўся даволі цікавы, хаця і кароткі кніжны праклён. Хто б не скраў гэтую кнігу, хай ён будзе разарваны свіннямі, хай сэрца яго будзе расколата на часткі, а цела валачыцца па рэйне. Амаль што паэтычна. Рукапіс 15 стагоддзя з калекцыі герцага Арлеанскага быў вельмі эстэтычны, ён вельмі прыгожа ілюстраваны. І, канешне, кніжныя праклёны ў нём таксама прыгожыя і ўразлівыя. Няхай той, хто скрадзе гэту кнігу, будзе павешаны на шыбеніцы ў Парыжы. А калі ён не будзе павешаны, то будзе ўтоплены. А калі не будзе ўтоплены, то будзе спалены. А калі не будзе спалены, то горшы канец напаткае яго. У Італіі 11 стагоддзя была такая практыка, калі ў кніжных праклёнах змяшчалася не толькі пагроза, але і спроба наставіць кніжнага злодзея на добры шлях. Напрыклад, вось такі быў распаўсюджаны праклён. Той, хто возьме гэтую кнігу або скрадзе яе, або са злым намерам знясе яе з царквы Санта-Чичилия, можа быць асуджаны і пракляты на векі вечныя, калі толькі ён не верне кнігу і не павініцца ў сваёй правіне.
дае надзею. Часам, канешне, кніжкі часта мянялі сваіх уладароў, іх перапрадавалі, штосьці сапраўды кралі і перапрадавалі. Але а што рабіць з кніжнымі праклёнамі? Ці падпадае пад іх новы уладар? На гэты конт здарылася даволі такая цікавая, амаль што перапіска паміж уладарамі яе з разных стагоддзяў. Гэтая кніга належыць святой Марыі Робертсбрыджскай. Хай кожны, хто скрадзе яе, альбо прадасць, альбо нейкім чынам вынесе з гэтай царквы, хай будзе адлучаны ад царквы. Амен. Далей ідзе, гэта быў надпіс 13 стагоддзя, далей ідзе крыху больш позняя прыпіска з 14-га. Я, Іоанн, біскуп Эксетэрскі, не ведаю, дзе знаходзіцца вышэйзгаданая царква, і я не краў гэтую кнігу, але набыў яе законным шляхам. Канешне, вам можа падацца, што такія кніжныя праклёны – гэта прэрагатыва выключна рэлігійных тэкстаў, але ў больш позні час яны перайшлі і ў такую менш светскую літаратуру. Напрыклад, такі кніжны праклён з'яўляецца ў 17 веку ў кулінарнай кнізе, якую напісала Джин Гэмбель, і гэта пасланне такое. Гэта кніга Джин Гэмбель, і хай той, хто скрадзе яе, утопіцца. Бо, разумела, нельга скрасці не толькі кнігі, але і рэцэпты з яе. Але ж што стала сёння з кніжнымі праклёнамі? Канешне, зараз кнігі ўжо не такая рэдкасць, яны даволі танныя, але кожны з нас можа сабе дазволіць мець невялічкую хатнюю бібліятэку, і больш не трэба змяшчаць у кожнай кнізе вялікі надпіс штосьці кшталту «скрадзеш, памрэш». Але яны, гэтыя самыя кніжныя праклёны, некалькі змянілі сваю форму і перайшлі ў экслібрысы. Таксама не тое, каб вельмі папулярная з'ява зараз, але як вам, напрыклад, такое? Экслібрыс з чалавекам, які чытае часопіс, а на першай старонкі гэтага часопіса вялікі надпіс «Забіты чалавек, які скраў гэту кнігу». Пагадзіцеся, вам таксама такое захацелася. Як бы там ні было, замест крадзяжу кнігі, лепш схадзіце ў бібліятэку, цалейшым будзеце.